Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пішам дыктант для 6 класа па беларускай мове. Заўтра будзе позна. Записываем пасярэдзіне. Заўтра будзе позна. Заўтра будзе позна. А зараз уважліва слухаем дыктант. У старажытнасці людзі ведалі, дзе лепш сяліцца. Выбіралі багатыя на дзічыну, рыбу, мясціны. Таму стаянкі першабытных людзей, а потым паселішчы з'яўляліся паблізу вялікіх лясоў, на берагах рэк. Сёння многія рэкі абмялелі, а малыя ператварыліся ў звычайныя ручаі. Няма колішняй велічы і хараства азёраў. Толькі нямногія з іх захавалі сваю прыгажосць. Прырода не толькі аддзячвае чалавеку сваім багаццем. Яна церпіць ад яго празмернай гаспадарчай дзейнасці і чакае ад чалавека заступніцтва. І людзі абавязаны помніць пра гэта, бо калі не прыйсці своечасова на дапамогу прыродзе, можа здарыцца, што заўтра будзе позна. Зараз слухаем яшчэ раз першы сказ і пачнем яго запісваць. У старажытнасці людзі ведалі, дзе лепш сяліцца. Чырвоны радочак з вялікай літары. У старажытнасці людзі ведалі. Людзі ведалі, дзе лепш сяліцца. Правяраем сказ. У старажытнасці людзі ведалі, дзе лепш сяліцца. Выбіралі багатыя на дзічыну, рыбу, мясціны. Выбіралі багатыя. Выбіралі багатыя на дзічыну. На дзічыну, рыбу, мясціны. Правяраем сказ. Выбіралі багатыя на дзічыну, рыбу, мясціны. Таму стаянкі першабытных людзей, а потым паселішчы з'яўляліся паблізу вялікіх лясоў, на берагах рэк. Таму стаянкі першабытных людзей а потым паселішчы. З'яўляліся паблізу
з'яўляліся паблізу вялікіх лясоў. З'яўляліся паблізу вялікіх лясоў на берагах рэк. На берагах рэк. Правяраем увесь сказ. Таму стаянкі першабытных людзей, а потым паселішчы з'яўляліся паблізу вялікіх лясоў на берагах рэк. Чырвоны радок. Сёння многія рэкі абмялелі, а малыя ператварыліся ў звычайныя ручаі. Чырвоны радок. Сёння многія рэкі абмялелі. А малыя ператварыліся ў звычайныя ручаі. Правяраем сказ. Сёння многія рэкі абмялелі, а малыя ператварыліся ў звычайныя ручаі. Няма колішняй велічы і хараства азёраў. Новы сказ. Няма колішняй велічы і хараства азёраў. Няма колішняй велічы і хараства азёраў. Толькі нямногія з іх захавалі сваю прыгажосць. Записываем новы сказ. Толькі нямногія з іх захавалі сваю прыгажосць. Правяраем сказ. Толькі нямногія з іх захавалі сваю прыгажосць. Чырвоны радочак. Прырода не толькі аддзячвае чалавеку сваім багаццем. Чырвоны радок. Прырода не толькі аддзячвае чалавеку сваім багаццем.
своим багаттям. Проверяем сказ. Природа не толькі аддзячвае чалавеку сваім багаццем. Яна церпіць ад яго празмернай гаспадарчай дзейнасці і чакае ад чалавека заступніцтва. Яна церпіць ад яго празмернай гаспадарчай дзейнасці. І чакае ад чалавека заступніцтва. Правяраем увесь сказ. Яна церпіць ад яго празмернай гаспадарчай дзейнасці і чакае ад чалавека заступніцтва. І людзі абавязаны помніць пра гэта. І людзі абавязаны помніць пра гэта. І людзі абавязаны помніць пра гэта. Слухаем уважліва апошні сказ. Бо калі не прыйсці своечасова на дапамогу прыродзе, можа здарыцца, што заўтра будзе позна. Записываем. Бо калі не прыйсці своечасова на дапамогу прыродзе, можа здарыцца, што заўтра будзе позна. Што заўтра будзе позна. Правяраем апошні сказ. Бо калі не прыйсці своечасова на дапамогу прыродзе, можа здарыцца, што заўтра будзе позна. Зараз уважліва правяраем увесь дыктант. Заўтра будзе позна. У старажытнасці людзі ведалі,
Дзе лепш сяліцца? Выбіралі багатыя на дзічыну, рыбу мясціны. Таму стаянкі першабытных людзей, а потым паселішчы з'яўляліся паблізу вялікіх лясоў, на берагах рэк. Сёння многія рэкі абмялелі, а малыя ператварыліся ў звычайныя ручаі. Няма колішняй велічы і хараства азёраў. Толькі нямногія з іх захавалі сваю прыгажосць. Прырода не толькі аддзячвае чалавеку сваім багаццем. Яна церпіць ад яго празмернай гаспадарчай дзейнасці і чакае ад чалавека заступніцтва. І людзі абавязаны помніць пра гэта. Бо калі не прыйсці своечасова на дапамогу прыродзе, можа здарыцца, што заўтра будзе позна. Я спадзяюся, вы напісалі гэты дыктант добра. Зараз на экране у вас з'явіцца тэкст дыктанта. Мне хацелася б, каб вы былі уважлівымі і правяралі не толькі правапіс кожнага слова, але і знакі прыпынку. У дадзеным дыктанце ёсць і складаныя сказы, і коскі паміж аднароднымі выказнікамі. Будзьце уважлівы. Дзякуй вам за ўвагу.